Закрытая мяжа шок для міжнароднага бізнесу і лагістычных ланцужкоў. Гэта сярод іншага стварае нязручнасці для кітайскіх тавараў, што пастаўляліся праз Беларусь у еўразвяз. Кітайцы накіравалі ў Варшаву свайго міністра замежных справаў Уан І. У польскай сталіцы той сустрэўся з прэзідэнтам Каралем Наўроцкім і міністрам замежных справаў Радославам Сікорскім. Размаўлялі сярод іншага пра расійскую агрэсію і гібрыдныя пагрозы. Польскі бок заявіў, гатовы адкрыць мяжу з Беларуссю пасля таго, як Лукашенка спыніць нелегальную міграцыю. Мы цвёрда стаім на мяжы з Беларуссю, калі Кітай дапаможа нам, як ён зрабіў у свой час спыніць правакацыі з боку Беларусі, мяжа будзе адкрытая. Аднак у выніковых заявах кітайскага боку агульныя фразы. Маўляў, эскалацыя канфлікту не ў інтарэсах ніводнага з бакоў, і Кітай гатовы працягваць шчыльнае ўзаемадзеянне з Польшчай. Кітайскі бок можа для сябе вырашыць, што неістотна, колькі ён страціць эканамічна, тым больш ўсё ж такі страты будуць не надта высокія, а яму галоўнае быць вось гэтым лідарам, які не вядзецца вось на такі ціск. Польшча прызнае, што праз закрыццё мяжы таксама нясе эканамічныя страты, аднак, як заявіў праз сакратар МЗС Польшчы Павел Вронскі, бяспека спачатку, а потым ужо лічацца выдаткі. Тут хутчэй варта чакаць даволі працяглай гульні, скажем, гульні там у кураняці, у гульні ў маргалкі, хто першы збочыць, хто першы маргне, і колькі гэтая гульня можа працягвацца, прадказаць вельмі і вельмі складана. У сваю чаргу афіцыйны Менск актыўна карыстаецца тэмай закрыцця мяжы для чарговага нагнятання антыпольскіх настрояў у Беларусі. Адзначыўся і сам Лукашенко. Рассказывать, как прервав годы молчания о том, какой тяжелый след оставила польская власть на землях, оторванных от нашей Советской Республики. На сустрэчы з ідэолагамі ён акцэнтаваў неабходнасць прышчапляць такія настроі беларускім школьнікам. Лукашенко за Путиным паўтарае гэтыя наратывы, і плюс гэта і яму таксама выгадна, таму што вось гэтымі страшылкамі ён стварае атмасферу аточанай крэпасці. Ён жа неаднойчы ў прыватнасці казаў, што ў Варшаве спяць ды мараць вось палову Беларусі адабраць. Паводле экспертаў, калі сітуацыя з закрытай мяжой працягнецца, Беларусь і Польшча могуць страціць ролю галоўнага транзітнага хабу паміж Еўропай і Азіяй. Владзіслаў Корсак, Белсат. Працягнем абмяркоўваць гэтую, безумоўна, цікавую тэму. Журналістка Паўліна Сегін з намі на відэасувязі. Спадарня Паўліна, вітаем вас у эфіры Белсату і, канешне ж, дзякуем, што знайшлі час далучыцца да нашага вечаровага эфіру. Добрый вечер, дзякуй за запрашэнне. Акурат сёння стала вядома, што ў Беларусь па шляху з Грэцыі прыехала прадстаўнічая кітайская дэлегацыя, у тым ліку з прадстаўнікамі камуністычнай партыі Кітаю. На ваш погляд, як думаеце, ці гэты візіт звязаны перадусім з сітуацыяй на польскай мяжы? Я не магу сказаць, ці перадусім, але, напэўна, усе зараз размовы з высокімі прадстаўнікамі Кітаю, яны, напэўна, вось гэту тэму таксама абмяркоўваюць. Нядаўна быў візіт міністра замежных спраў Кітая Уанга І ў Польшчы, і мы ведаем вось з гэтага поста міністра Сікорскага, які вы тут узгадывалі, што яны вось пра гэтую тэму таксама гаварылі. Таму, напэўна, нягледзячы на тое, які быў повод вось гэтага візіту зараз у Беларусь кітайскай дэлегацыі, яны, напэўна, пра гэта будуць гаварыць. На ваш погляд, вось, калі мы кажам вось агулам пра гэты канфлікт, з чаго ён пачаўся, гэта ўжо цягнецца гадамі, і тым не менш, вось сёння ці можам мы сцвярджаць, што это найгоршыя часы ў беларуска-польскіх дачыненнях, ну вось перадусім праз вось гэтую закрытую мяжу і праз рэакцыю Лукашэнкі на тое, што зрабіла афіцыйная Варшава? Знаете, я ніколі пра гэта так не думала, таму што я сама жыву на Падляшшы, зараз вельмі недалёка, пару кіламетраў літаральна ад мяжы, у рэгіёне, у якім жыве таксама беларуская меншасць, да якой у мяне таксама ёсць дачыненне. І у нас трошку другія настроі. Тут людзі ўвогуле не супраць Беларусі як краіны, не супраць беларусаў як людзей. Тут у шматлікіх маіх суседзяў, у сям'і майго мужа, напрыклад, ёсць сям'я таксама ў Беларусі, ёсць кантакты і ёсць такое жаданне, каб усё было больш-менш нармальна.
Нам да 21 году казалося, што вось гэта не ідэальная сітуацыя, таму што мяжа наша, ну ж гэта не такая была мяжа, як у Шенген-зоне. У нас былі пашпарты, у нас былі візы, у нас былі кантролі. Але зараз нам здаецца, што гэта была проста байка ўсё, што было да 21 року, калі вось пачаўся вось гэты ціск з боку Лукашэнкі на граніцу, арганізацыя вось гэтых пераходаў праз мігрантаў, арганізацыя вот гэтага міграцыйнага шляху. Ну, мы ведаем, што гэта пачалося крыху яшчэ раней ад падтрымкі польскай падтрымкі беларускай дэмакратычнай апазіцыі. І вось гэта напружанне яно расце, і вось у такіх месцах, дзе я жыву, людзі вельмі хацелі б, каб гэтага ўсёга проста не было, каб ўсё было так, як было раней. Вось, але вядома, на такім ужо ўзроўні дзяржаўным, но мне здаецца, што так, магчыма так, што горшых адносінаў у нас не было ў гэтай новейшай гісторыі. На ваш погляд, чаму менавіта зараз афіцыйная Варшава, можна сказаць, пайшла ў ва-банк, адчуваючы, напэўна, што і Лукашенка, і Пуцін знаходзяцца ў самым такім невыгодным становішчы на сённяшні дзень? Ці ўсё ж такі, як кажа міністр Сікорскі, гэтая рыса цярпення, яна проста перапоўнілася, гэтая чаша? Мне здаецца, што патрэбны быў нейкі прэтэкст. Вось, напрыклад, гэтыя вучыні Запад для таго кроку. Гэта вельмі радыкальны крок, гэта трэба разумець, што таксама Польшча патраціць мільярды злотых даходаў, гэта таксама будзе кранацца польскіх фірмаў, гэта не толькі праблема, не ведаю, там для Беларусі, для рэжыму, для Кітаю. Так, гэта таксама агромная праблема для польскай, перадусім лагістычнай сферы бізнесу. І мне здаецца, што з аднаго боку там ішла і ідзе далей вось гэтая гульня на самым высокім дыпламатычным узроўні між усімі зацікаўленымі старонкамі, а з другого боку таксама, мне здаецца, у нас няма пра гэта інфармацыі, гэта вельмі цікава. Увогуле вельмі цікава, што не вельмі шмат новасці чи нейкіх такіх каментараў прысвячаецца вось гэтай справе. Таму што мне здаецца, што польскі ўрад зрабіў агромную такую працу дзесьці на такім другім плане. То бок небачным, так, для простых палякаў? Так, і перадусім мы не чуем, увогуле не чуем ніякага пратэсту з боку вось гэтых самых лагістычных бізнесаў, якія вельмі шмат грошай будуць траціць з гэтай прычыны. Мы таксама не чуем ніякай крытыкі з боку польскай апазіцыі. Тым больш, што, напрыклад, у лубельскім ваяводстве, дзе знаходзіцца вось гэты славны тэрмінал в Малашевічах, там ёсць вельмі шмат выбарцаў права справядлівасці, напрыклад, і другіх такіх больш праварадыкальных нават сілаў. Але вось гэтыя ўсе палітычныя партыі таксама вельмі ціха сябе зараз паводзяць, і ніякай крытыкі мы не чуем. Мне здаецца, што дзесьці было вельмі шмат негацыяцыяў, вельмі шмат такой падрыхтоўкі для гэтага кроку, што ўсе неяк так прынялі гэта вельмі спакойна. Спадарня Паўліна, таксама, напэўна, бачылі, што вось падчас гэтай антыпольскай сваёй прамовай Лукашенка вызначыўся 17 верасня на дзяржаўным беларускім тэлебачанні, у тым ліку загадаў з школьнай скам'і прывіваць нелюбоў да Польшы, да палякаў. Яны, маўляў, і ў 30-е гады, ў міжваенны гэты перыяд прыніжалі беларусаў, і цяпер трэба ўсім тлумачыць, як было насамрэч. Як у вас гэта ўспрынялі? Вось у памежжы, якое заўсёды было блізкае да Беларусі, бліжэй нават нельга ўявіць, які іншы рэгіён з нашымі суседзямі можа быць такім блізкім. Вось гэта вельмі прыкра, но гэта таксама нічога новага тут няма. У тым сэнсе, што Лукашенко устанавіў дзень народнага адзінства 17 верасня ўжо ў 21 годзе, калі я не памыляюся. Таму вось такая
перапрацоўка беларускага грамадства у той бок, што Польшча гэта нейкі самы страшны вораг, самая страшная пагроза для Беларусі беларусаў, яна ідзе ўжо не першы рок. Но за што мы хвалюемся перадусім? Мы хвалюемся за тое, што вось гэтыя крокі таксама зачыненне мяжы, бо тут таксама трэба сказаць, што ўсе крокі па ізаляцыі Беларусі з аднаго боку гэта нейкая такая спроба надавіць на Лукашэнку, але з другого боку гэта таксама як бы запіхіванне Лукашэнкі яшчэ глыбей у рукі Пуціна. І вось за што мы хвалюемся таксама тут на Падляшшы вельмі моцна. Вось гэта такая русіфікацыя Беларусі, якая ідзе у сувязі з тым, што Лукашэнка ўжо не мае другіх сур'ёзных саюзнікаў. І вось такая русіфікацыя таксама менталітэту, якая ідзе ў Беларусі. Вось за гэта мы вельмі перажываем, ці калі ўжо адчыняцца межы, ці мы спаткаемся у такім жа настроі, як раставаліся пару гадоў таму назад. Вы узгадалі пра тое, што іншыя палітычныя сілы нейкім чынам не ўмешваюцца у гэты канфлікт кіруючай партыі. Дакладней, калі казаць пра міністра Сікорскага і прэм'ер-міністра Польшчы Дональда Туска, які уласна каментаваў і залёт дронаў з тэрыторыі Беларусі на тэрыторыю Польшу, і ўсю гэту сітуацыю на мяжы, якая цягнецца з 2021 года. Тым не менш, калі мы кажам пра сілу, якая можа прымірыць Польшчу і Беларусь, ці можа гэта быць, да прыкладу, прэзідэнт Кароль Наўроцкі? Я не думаю, што Кароль Навроцкі мае нейкі другі погляд на сітуацыю. Таму Кароль Навроцкі таксама прадстаўнік польскіх уладаў, таму ён не будзе мірыць неяк ураду з суседам, так? Бо ён таксама прадстаўнік Польшы ў гэтым канфлікце. Я думала, што вы запытаеце пра Кітай, але мне здаецца, што мы все добра разумеем, што Кітай, гэта ўжо сказалі перад мной, што не любіць ціску з аднаго боку, а з другого боку Кітаю не важна дэмакратія, не важны там правы чалавека, і кітайцы не будуць за гэта заступацца. Мы гэта таксама вельмі добра ў Польшчы разумеем. То ёсць у Кітая нейкі план, як вы думаеце, па тым, на чый бок стаць? Нібыта ён у гэтай сітуацыі мусіць быць і зацікаўлены, так? Бо ўсё ж такі транзіт нейкі ідзе праз чыгуначныя шляхі з Беларусі у еўразвяз і, прынамсі, у Польшу. Ваше меркаванне? Мне здаецца, пытанне ў другім. Пытанне ў тым, чаго чакае Польшча, бо наши улады сказалі, што яны будуць аналізаваць сітуацыю, будуць следзіць за сітуацыяй, але мы не до конца разумеем, якія варункі ёсць у польскіх уладаў, каб, напрыклад, зноў адкрыць гэты грузавыя пагранпераходы. Вось гэтага мы не ведаем, мы не разумеем, таму што мы не маем ніякіх дакладных звестак пра гэта. І тут пытанне, ці тое, чаго чакае польская ўлада, гэта штосьці, што можа нам запрапанаваць Кітай. Ці Кітай можа паўплываць на Лукашэнку, і ці ён таксама заакцэптуе такія прапановы. Вось гэта цікава. А калі заакцэптуе, то ёсць таксама меркаванне асобных экспертаў, што гэты чыгуначны пераход можа неўзабаве праз некалькі тыдняў адкрыцца, а вось ці адчыніцца мяжа для простых беларусаў і простых палякаў, якія б маглі адзін да аднаго ездзіць як раней. Тут ужо пытанне зусім іншае. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. Спадарства Паўліна Сегінь, журналістка з Падляшша, была з намі на відэасувязі.